Міністр зладзіў разнос у стылі Лукашэнкі. Міністр лясной гаспадаркі Александр Кулік наведаў з візітам брэсцкі лясгас. Перад сустрэчай з работнікамі ён змяніў маршрут і зазірнуў у вытворчыя памяшканні. Ад убачанага там чыноўнік прыйшоў у шаленства, цытата: «Гэта проста кашмар, я даўно такі бардак не бачыў». Чыноўнік разграміў падначаленых і за бруд, і за правалы ў эканоміцы. На арэхі атрымаў нават галоўны ідэолаг прадпрыемства за тое, што не можа навесці парадак і забяспечыць нармальныя ўмовы працы для работнікаў. Падобна, што хутка будуць і звальненні. Прынамсі, чыноўнік паабяцаў кадравыя рашэнні, якія павінны змяніць сітуацыю. Таксама міністр прыдумаў, як ратаваць прадпрыемства. Рашэнне, дарэчы, таксама ў стылі Лукашэнкі, бо падобна, што былым кіраўнікам цяпер давядзецца забыцца пра пенсію. Кулік хоча, каб у лясгас вярнулі з пенсіі былых дырэктараў. Маўляў, яны мусяць дапамагчы маладым кіраўнікам наладзіць вытворчыя працэсы.